Как вы считаете, феминизм придумали обиженные женщины? Жанчыны пацярпелі, пакрыўдзіліся і такі топнулі ножкай, типа, давайте. Для паўнавартаснага выхавання дзіця ці патрэбен мужчына? Адзіная функцыя, якую трэба любымі сродкамі берагчы, гэта рэпрадуктыўная функцыя. Ты інкубатар. Вы ненавидите мужчин? Мужчынам выгадна, каб нехта быў слабейшы, і гэта нехта яшчэ і верылі ў гэта. Вы были бы готовы служить в армии? Калі не будзе вайны, то не трэба будзе армія. Толькі не кажы, што мне поліграф не паверыў. Ну, ты спачатку распавядзі. Хотели бы, чтобы президентом Беларуси была женщина? Большасць войнаў распачынаюць мужчыны. Прэзідэнт мужчына, прэзідэнт жанчына. У чым розніца? Ой. Нават тут усё роўна выбіраецца тое, што выгадна ім, а не нам. Вы глядзіце праграму «Шчыра кажучы», у якой знаных беларусаў правяраюць на паліграфіі. Цягам 2 гадзінаў госць адказвае на пытанні адмыслоўца. Пасля адказы аналізуюцца, поліграфолаг перадае іх вядоўцы праграмы. І ўжо потым Арына Маліноўская абмяркоўвае адказы з тым, хто наважыўся прайсці дэтэктар хлусні. Сёння госця праграмы Наста Базар, феміністка. Наста, вітаю. Дзякуй вялікі, што вы сёння да нас прыйшлі. Вітаю, дзякуй вялікі, што запрасілі, і калі камфортна, прапаную перайсці на ты. Дамовіліся. У мяне ўжо ёсць адказы на нашыя пытанні. Пачынаем? Так. Вы ненавидите мужчин? Нет. Вас когда-либо серьезно обижали мужчины? Да. Для полноценного воспитания ребенка нужен мужчина? Нет. Как вы считаете, феминизм придумали обиженные женщины? Да. 2 разы задалі гэтае пытанне. Першы раз ты адказала так, і гэта была праўда, а другі раз ты адказала не, і гэта была хлусня. Пакрыўджанае яно для мяне папахвае віктімблеймінгам. Кшталту вось жанчыны пацярпелі, пакрыўдзіліся і такі топнулі ножкай, типа, давайте. Таму я не лічу, што пакрыўджаных жанчын. Я лічу, што фемінізм якраз такі пачаўся не з пакрыўджаных жанчын, а з моцных жанчын, якія зразумелі, што яны маюць права адстойваць свае правы, што яны маюць сілы ісці супраць таго, у чым яны былі. І дзякуем вялікі за гэта. Як мінімум, таму што большасць, не ведаю, з маіх знаёмых маюць вышэйшую адукацыю, маюць мажлівасць заставацца з дзецьмі пасля развода. І калі б гэта не зрабілі суфражысткі 100 год таму, у нас бы гэтага не было, як і права галасаваць. Цябе калі-небудзь сур'ёзна крыўдзілі мужчыны? Я адказала, што так. І наш поліграф табе верыць. Я не хачу крыўдзіцца, але ў мяне шмат вельмі болю. Больш за ўсё у мяне болю за маіх дзяцей. Таму што я не разумею, як можна мець магчымасці не жыць каля сваіх дзяцей. Для мяне гэта ў маім жыцці непрымальна, і я адмаўляюся гэта разумець. Я адмаўляюся разумець, і я не магу зразумець, не магу уявіць, як можна проста ў адзін момант перастаць несці адказнасць за сваіх дзяцей. І гэта здараецца ў большасці выпадкаў пасля разводу. І гэта ўсё як пад капірку. Колькі я не размаўляю з жанчынамі пасля разводу, як пад капірку мужчыны ведуць сябе аднолькава. Але ёсць, вось гэта мне вельмі спадабалася такая аналогія, як тата выходнага дня, што тату параўноўваюць з такой прыгожай шкляной вазай, а мама гэта каструлька. І каструльку можна пінаць нагамі, каструльку можна швырнуць, а вазу ты 3 разы на год дастаеш з серванта, акуратненька ставіш на стол, бо яна можа разбіцца. І нібыта каштоўнасць вазы шмат большая, таму што яе радзей бярэш у рукі. Але калі табе спытаць, што ты выбераш для паўсядзённага жыцця, то ты разумееш, што там боршч у вазе не зварыш. Для паўнавартаснага выхавання дзіця ці патрэбен мужчына? Непростае пытанне, таксама у тым ліку, таму што мы з жонкай абмяркоўваем увогуле ідэю нашага дзіцёнка. І тады пытанне, а што з татам, ці з тым, хто будзе біялагічным татам, як дзіцёнку казаць, і ці трэба казаць. І так, зараз мы гэтую тэму так больш вывучаем.
Ці патрэбен мужчына для паўнавартаснага Я лічу, што патрэбна выхавання? дакладна, ну, таксама вот я так скажу, патрэбна дакладна 2 чалавекі, а ў мяне ў атачэнні ёсць сола-мама, якая мэтанакіравана стала сола-мамай. Яна хацела быць сола-мамай, і ў яе жыцці ёсць яна і яе дачка. Таму я не магу сказаць, што абавязкова. Для мяне, я лічу, з пункту гледжання таго, як я была ў мацярынстве, як мне не хапіла вось гэтай падтрымкі 50%, да, я лічу, што класна было б, каб было 2 чалавекі. Гэта можа быць і жанчына, гэта Так. можа быць і мужчына. Так, Так, і ты лічыш. і другая... Таму вось, у нашага паліграфа вось ты яму адказала не. І у яго ўзніклі сумневы. Таму што ты менавіта лічыш, што і мужчына можа быць, і жанчына можа быць, але павінна быць 2 чалавекі. Так будзе прасцей. Для мяне цяпер, як для менавіта чалавека, якая плануе альбо хоча дзіцёнка ў аднаполых стасунках, для мяне гэта новы этап, які я зараз даследую. Ты ненавідзіш мужчын? Я, в прынцыпе, не надта хачу каго-небудзь ненавідзець. І для мяне ненавісць – это такое пачуццё дэструктыўнае, якое ні да чаго не вядзе. Таму я б хацела сказаць, што не, але я разумею, што ёсць сітуацыі, з якімі мне вельмі цяжка прымірыцца ў маім жыцці з пункту гледжання паводзінаў некаторых мужчын. У мяне ёсць да людзей непрыемнае пачуцце, але я не хацела б назваць гэта нянавісцю. І таму, калі казаць цалкам пра мужчын, то дакладна не. Дакладна ў мяне няма ненавісці да мужчын. І наш паліграф табе верыць. Ой, ну дзякуй вялікі. Ты сапраўды іх не ненавидишь. Вам было бы приятно, если бы мужчина за вас заплатил? Да. Вы когда-нибудь хотели жить за счет мужчины? Нет. Вы презираете женщин, которые живут за счет мужчины? Нет. Вы презираете мужчин, которые живут за счет женщин? Нет. Ці было б табе прыемна, калі б мужчына заплаціў ці дапамог данесці сумкі? Вельмі таксама, ну, аднабокае пытанне, на яго нельга адказаць так ці не. Але ты адказала. Для мяне гэта не пра чалавека з мужчынскай сацыялізацыяй, для мяне гэта пра чалавека. І тое самае магло быць з сяброўкай. Калі гэта пытанне з гэтай патрыархальнага зрэзу, да, што мужчына павінен заўсёды плаціць за жанчыну, то, безумоўна, мне такі варыянт не падабаецца, і я так не хачу. Але калі гэта па-сяброўску, альбо па дамоўленасці, то, безумоўна, такое можа месца мець сітуацыя. Тое самае з торбамі. Пытанне не ў мужчыне, а ў чалавеку, які альбо якая дапамогуць. Калі мне цяжка. Па-перше, калі мне цяжка, я просто стану, скажу, калі ласка, дапамажыце. Ну, таму што мне цяжка. Альбо пазваню каму-небудзь і буду стаяць як укопаная, пакуль за мной не прыедуць, альбо дапру як-небудзь сама. Калі да мяне нехта падыдзе, ну клас, дзякуй вялікі, але мне не важна, гэта мужчына ці жанчына. І наш паліграф табе верыць. Цудоўненька, дзякуй вялікі паліграфу. Дзякуй за шчырасць. Ці хацела ты жыць калі-небудзь за кошт мужчыны? Я сказала не. І тут пытанне зноў не ў мужчыне. Я б не хацела жыць за кошт жанчыны таксама. Безумоўна, адзіны перыяд у жыцці, калі я магла б і хацела б, мажліва, і прыняла б жыць за кошт другога альбо другой чалавека ў сям'і, гэта маленькія дзеці. То бок, калі гэта пытанне вось першых там 3 год жыцця дзіцёнка, з улікам, што, напрыклад, у маім жыцці мае дзеці не хадзілі ў садок, не хадзілі ў школу, і я з імі праводзіла просто 24/7, як і зараз. Вось, то так, гэтыя 3 гады я б хацела, каб гэта было дамоўлена. Вось, калі зараз, напрыклад, мы задумваемся жонкай пра дзіцёнка, то мы разумеем, што гэта адказнасць нас дваіх. То бок мы разумеем, што для таго, каб наважыцца на тое, каб стаць мамамі, значыць, трэба наважыцца на тое, каб у нас была нейкая сума, якая дазволіць нам, напрыклад, там нейкі час працаваць меней, альбо адразу мець нейкую памочніцу, каб мець магчымасць працаваць. Наста, і ты сапраўды ніколі не хацела жыць за кошт мужчыны. Наш паліграф табе верыць. Цудоўненька, дзякуй вялікі. А ты пагаджаеш жанчын, якія жывуць за кошт мужчыны? Не. І наш паліграф табе верыць. Не, дакладна, але гендерная чулівасць, яна такая вельмі цікавая рэч. Напрыклад, ёсць такое разуменне як мізагінія, якой прапітана таксама наша грамадства, это нянавісць да жанчын, і у нейкі момант, напрыклад, я злавіла себе на думцы, што мне не падабаюцца там жанчыны, не ведаю, там з ботаксам, там з грудзьмі, там з зробленым усім.
А потым я подумала, блин, ну это іх выбар таксама, ну, якое я маю права іх ацэньваць, гэта іх выбар. І я разумею, што яны гэта робяць, таму што гэтага патрабуе грамадства. І тое самае з жыццём за кошт мужчыны, у мяне няма, як бы, ну, няма такого дрэннага стаўлення да гэтай жанчыны, у меня есть смутак. Часцей за ўсё, на жаль, гэта прыводзіць да сітуацыі гвалту, таму што грошы гэта ўлада. Гэта таксама пра ўладу, і калі ты жывеш за чысці кошт, вельмі цяжка гэтаму другому чалавеку не выкарыстаць гэта з пункту гледжання гвалту. А вось ты адмоўна ставішся да мужчын, якія жывуць за кошт жанчын? Не, ну гэта выбар кожнага і кожнай. Я ж кажу, што, ну, типа, толькі не кажы, што мне паліграф не паверыў. Ну, ты спачатку распавядзі. Мяне заўсёды пытаннечка толькі да ўзроўню вось, ну, пачатку гвалту. Таму што для мяне грошы гэта пра ўладу, у тым ліку, ну, это пра адказнасць і пра рэсурс, да? Калі баланс ёсць, жанчына ўтрымлівае мужчыну, а мужчына у баланс ёй, не ведаю, там, ці гатуе, ці арганізуе ёй усё жыццё, ці што заўгодна, і яны ў гэтым сышліся, то чаму не? То хай сабе шчасліва жывуць. Наста, і наш паліграф табе верыць. Вось і добра. Считаете ли вы женщин слабым полом? Нет. Считаете ли вы мужчин слабым полом? Нет. Приятно ли вам получать комплименты от мужчин? Да. Ці лічыш ты жанчын слабым полам? Ну тут адразу пол – это ламінат или лінолеум. Ну, это увогуле, ну, пол такого разумення няма. Якая фармулёўка? Біялагічны пол, некаторыя кажуць, увогуле не кажуць мужчына, жанчына, а кажуць, напрыклад, чалавек там запісаны пры нараджэнні як жанчына, альбо запісаны пры нараджэнні як мужчына. Я ведаю, што это ўсё цяжка, это ўсё нецікава. Ці слабыя мы? Ну не, конечно. У сэнсе, што такое Ну, вось калі мы говорим... Ну, вось існуе выказванне, там, жанчыны слабы пол. Ну, да, конечно, у патрыархальным свеце, калі гэта ўсё так закручана, то, конечно, лічыцца, што жанчына слабы пол, таму што гэта мужчынам, ну, выгадна, каб нехта быў слабейшы, і гэта нехта яшчэ і ўверылі ў гэта. Ну, конечно, я лічу, што не. Як бы, это ж не мужчыны слабыя ці жанчыны слабыя, а гэта ёсць людзі, якія, не ведаю, больш моцныя, больш смелыя, альбо менш моцныя, менш смелыя, але гэта не мужчыны і жанчыны, это людзі. І наш паліграф табе верыць. Вось і хорошо. Ці прыемна табе атрымліваць кампліменты ад мужчын? Што такое камплімент? Па-першае, камплімент часцей усё гэта адзнака. А хто як бы просіць адзнаку? Ну, я не прашу адзнаку, таму у мяне пытанне пра межы і пра парушэнне межаў. Я ўвяла сабе такую практыку пытацца. Ну, это пра кансэнт. Кансэнт, ён не толькі ў сексе, ён паўсюль, да, дамоўленасць. І таму, калі, напрыклад, я хачу зрабіць табе камплімент, я скажу: Арына, скажы, ласка, ці магу я зрабіць табе камплімент? І ты хутчэй за ўсё апешыш, типа, ў сэнсе. Хочаш кажы, хочаш не кажы. Вось. Але я лічу, што вось гэта пытанне, гэта хаця б вяртанне да чалавека, што дык я маю права выбара. Прикольна. І тады другое пытанне, што ёсць камплімент? Таму што, напрыклад, я магу сказаць, што у цябе прыгожая рубашка, дзякую, прыгожая рубашка. А калі я скажу, што ты вельмі файна падбіраеш вопратку, да, і вельмі стылёва, тады гэта ўжо будзе камплімент табе. Таму тут пытанне, які камплімент, да? Калі гэта адзнака, я проста, ну, мяне... А вось гэта толькі што была адзнака? Адзнака, але калі я спытаю цябе дазволу з аднаго боку, з другого боку, для мяне камплімент это яшчэ пра тое, што для чалавека важна. Напрыклад, чалавек нешта робіць, і важна, каб адзначылі гэтую працу, да? Ну, тады я разумею, што гэта ж клас казаць пра тое, што чалавеку важна. Таму вельмі цяжкае пытанне пра кампліменты, але калі казаць у звычайным класічным сэнсе, кампліменты ад мужчын. Яны часцей за ўсё, на жаль, бываюць аб'ектывуючыя. Часцей за ўсё гэта ты так сёння прыгожа выглядаеш. Альбо ты так схуднела. Гэта сексуалізацыя. Мне, напрыклад, больш падабаецца, калі мужчына робіць кампліменты па працы. Вось калі мне мужчыны кажуць, типа: Наста, я захапляюся тым, як ты, вось, не ведаю, даеш інтэрв'ю, альбо як ты зрабіла там сваю працу, вот тую і тую. Я скажу: блин, чувак, дзякуй вялікі, там, да. Калі мы кажам, ты вельмі прыгожая, ну, это тое самае для мяне часта бывае, як вы украшэнне нашего калектыва. Украшэнне нашего з тобой калектыва сёння гэта вось гэта ваза. Вось гэта украшэнне калектыва, а ты не украшэнне калектыва, ты асоба, якая робіць гэтую перадачу і валіць офігенную працу. Вось у чым розніца. Наш паліграф табе верыць. Цудоўна. Считаете ли вы, что в Беларуси ущемляют права женщин? Да.
Хотели бы, чтобы президентом Беларуси была женщина? Да. Как вы считаете, если бы политиками были только женщины, то в мире было бы меньше войн? Ну, я бы не хотела, чтобы были только женщины. Это же... Это же неравноправие. Ну, как бы да, должны быть разные люди. Я бы сказала, что если бы в политике было больше женщин, было бы меньше войн. Однозначно да. Ці лічыш ты, што ў Беларусі ушчамляюць правы жанчын? Конечно, безумоўна. І гэта праўда. Конечно. Распавядзі, а вось дзе ты назіраеш ушчамленне правоў жанчын у Беларусі? Першае, што ляжыць на паверхні, гэта, канешне, забароненыя прафесіі. Мне здаецца, гэта такі перажытак проста, ну, мне проста сорамна, што гэта існуе, таму што гэта пра тое, што у жанчыны ёсць адзіная функцыя, якую трэба любымі сродкамі берагчы, гэта рэпрадуктыўная функцыя. Ну, то бок ты інкубатар, прабач. Ну, типа, ты не маеш права думаць, ці хочаш ты дзіця, ты павінна хацець дзіця, ты павінна нарадзіць. І мы табе яшчэ і гэта ўсё абярнем у абгортачку клопату пра цябе, што мы а табе клапоцімся, таму мы не даем табе працу, якая пашкодзіць тваёй рэпрадуктыўнай сістэме. Другое, у нас 27% розніца паміж заробкамі мужчын і жанчын. Шмат хто не разумее гэтага і кажа: да не, у мяне на працы я атрымліваю столькі ж, колькі мужчына. Гэта не толькі так. Бывае, што на адной і той жа працы мужчына і жанчына будуць атрымліваць розныя грошы. Безумоўна, сітуацыя з разводамі і элементамі, ну гэта проста нейкі здзек. Я лічу, што трэба ў прынцыпе мяняць у грамадстве падыход да разводаў, тому што я не лічу, што развод гэта нейкая такая катастрофа. Я разводзілася ў 18 годзе. І то я лавіла фразы кшталту: Наста, што за блажь, у тебе 2 дзяцей? Какой развод? Альбо разведёнка з прыцэпам. Ну, то бок нават у наш час все роўна ёсць эта стыгма, все роўна ёсць вось гэта ну, як бы прыніжэнне, і гэта ўсё безумоўна пра парушэнне правоў жанчын. Ці хацела б ты, каб прэзідэнтам Беларусі была жанчына? Безумоўна, хацела б. І наш паліграф табе верыць. Канешне. Прэзідэнт мужчына, прэзідэнт жанчына. У чым розніца? Ну, это ж таксама пра статыстыку, што чым больш жанчын, чым больш я кажу зараз не пра тое, каб былі толькі жанчыны. Але калі ёсць жанчыны у тых органах улады, якія прымаюць рашэнне, тым краіна чамусьці лепей жыве. Ну, гэта ж пра нешта кажа. Як ты лічыш, калі ў палітыцы было больш жанчын, то у свеце было б менш войнаў? Я лічу, што так, калі вось на такім базавым, такім самым простым узроўні, ну, нарадзіўшы дзяцей, я зараз кажу гэта не з пункту гледжання, я такая маладзец, маць гераіня нарадзілася, а проста фізічна вось вынасіўшы і выталкнуўшы з сябе вось гэта дзіцёнка, ну, мне цяжка вось уявіць, як, ну, я б хацела распачаць вайну, ну, таму што, ну, гэта цяжка, як мінімум. Па-першае, па-другое, войны заўсёды пра што? Гэта пра рэсурсы, пра ўладу. Гэта пра імперыялізм, захоп, гэта пра гвалт, гэта пра моц, таму я лічу, што да, што жанчынам проста не патрэбна гэта у большай ступені. Я не кажу, што такога не магло бы быць, і я не кажу, што жанчыны не распачыналі войны, але аб'ектыўна большасць войнаў распачынаюць мужчыны. І наш паліграф табе верыць. Феминизм для вас – это просто модное движение? Нет. Вы считаете себя радикальной феминисткой? Да. Считаете ли вы, что радикализм – это плохо? Фемінізм для цябе гэта проста модны рух? Ну не, канешне. І гэта праўда. Мне, шчыра кажучы, сумна нават такая фармуліроўка, таму што я падумала, што это вось тое самае, калі кажуць пра прапаганду ЛГБТК. Вось я думаю, каму ў галаву прыходзіць, што нехта свядома проста дзеля некага прыколу ці дзеля некага віення моды можа прапагандзіраваць тое, што насамрэч у нашым грамадстве небяспечна. Тое самае з фемінізмам. Ну, як гэта можна рабіць модным? Але я ведаю дзяўчыну, якая падтрымлівае фемініста, кажа, што яна і сама феміністка, але далей ідзе па пунктах. Я хачу быць за мужчына, я хачу, каб мужчына даваў мне грошы. То бок выходзіць, што для яе гэта мода. Я разумею, што гэта насамрэч зараз можа быць веянне моды. Напрыклад, я больш чым упэўнена, я проста ў той момант адразу падумала пра карпорацыі, да, якія, напрыклад, тоннамі прадаюць сваю прадукцыю, просто абгортваючы яе ў абгортку фемінізма. Да? То бок яны прадаюць гэта як клопат пра жанчын, ну як пра жанчын, але ў мяне няма гарантыі і даверу, што гэта робіцца шчыра так.
А хто такія радыкальныя феміністкі? Слухай, калі даведаешся, распавядзі мне. Распавядзі мне, вось хто такія радыкальныя феміністкі? Я убівала ў Google так, радыкалізм, радыкальныя феміністкі, і там ёсць паняцце, але ўсе пішуць па-рознаму. І вось у гэтым пытанне. Гэта такое? З пункту гледжання таго, як гэта ўяўляецца, да? Гэта ўяўляецца нешта супярэчлівае, нешта агрэсіўнае, нешта яркае, так? Часам на мяжы нават такой, ну, нейкіх такіх пачуццяў, ну, не надта прыемных. Часцей за ўсё кажуць, гэта вось тыя, хто там з голым бюстам бегаюць і крычаць, да? Гэта адна гісторыя. Другая гісторыя, для мяне самае галоўнае ў радыкальнасці, што гэта толькі пытанне бяспекі. Крайнасці, яны на той і крайнасці. І бываюць такія крайнасці, калі гэта небяспечна. Вось калі гэта пра небяспеку, у любым цячэнні радыкалізм гэта дрэнна. Безумоўна, я кажу не толькі пра фемінізм. Калі гэта датычыцца прыніжэння другіх, дыскрымінацыі другіх, знішчэння другіх людзей, то гэта, безумоўна, ну, той радыкалізм, які не павінен існаваць. Калі мы кажам канкрэтна пра радыкальных феміністак, з аднаго боку ёсць вось гэта візуальнае, што гэта нейкія там громкія жанчыны, якія крычаць і вызываючы сябе паводзяць, яны паводзяць сябе вызываючы для таго, каб прыцягнуць увагу. Калі насамрэч казаць пра тлумачэнне, што такое, да, то па факту, па тлумачэнню я падыходжу пад гэта, таму што ліберальны фемінізм, ён працуе з наступствамі, а радыкальны фемінізм працуе з прычынай. Вельмі важна працаваць, напрыклад, з жанчынамі, пацярпелымі ад хатняга гвалту. З імі працаваць, іх падтрымліваць, іх рэабілітаваць там, і гэтак далей. Да? Але калі мы будзем працаваць толькі з гэтым, прычына не зменіцца. З прычынай хатняга гвалту таксама трэба працаваць. Ну, то бок тады, тэарэтычна, я нібыта падхожу пад, як бы... Радыкальны фемінізм. Так. І ты лічыш сябе радыкальнай феміністкай? Я не ведаю. З пункту гледжання вось гэтых як бы абазначэнняў так, але я разумею, што тут яшчэ вялікая вілка ўспрыняцця людзей, да? Ты адказала так нашаму паліграфу, і вось у нашага паліграфу былі сумневы. Ну, бачу, у мяне самой сумневы, тому што як бы зыходзячы ад таго, што мы маем на ўвазе пад радыкальным фемінізмам. Вы были бы готовы служить в армии? Нет. Женщины должны служить в армии наравне с мужчиной? Нет. К женщинам наравне с мужчинами должна применяться смертная казнь? Ты была б гатова служыць у арміі? Не. А чаму? У маім ідэальным свеце проста не павінна быць войнаў. Не павінна быць войнаў і не павінна быць арміі. Не для жанчын, не для мужчын, ну, не для ідэале, канешне, у ідэале так. Ну, у ідэале я мару, што свет разаўецца да такой стадыі, калі ну, не трэба будзе гвалтаваць, таму што вайна гэта гвалт. Таму, калі не будзе вайны, то не трэба будзе армія. Я не гатова пайсці ў армію. Гэта нехта можа палічыць як слабасць, нехта можа палічыць як трусасць, але на дадзены момант я разумею, што я фізічна проста не змагу. І, ну, і гэта сумны факт для мяне, асабліва з улікам таго, што як бы гадоў там мне не зусім мала, і як бы і так хацелася б заняцца ўжо так спортам, каб адчуваць сябе супермоцна. Я лічу сябе даволі моцнай, але невынослівай, каб вось прямо... Я ўяўляю, якая гэта фізічная нагрузка. Гэта з аднаго боку. З другого боку, гэта, ну, здароўе элементарна, да не ведаю, зрок. Ну, карацей, з пункту гледжання проста фізічна, я не ўпэўнена, што я змагла б гэта пацягнуць проста. Гэта той выпадак, калі мужчыны пакутуюць ад патрыархату. Так, безумоўна. І нашаму паліграфу ты адказала не, і гэта праўда. А жанчыны павінны служыць у войску нароўні з мужчынамі? Я ўвогуле лічу, што ніхто нікому нічого не павінен. Ну, типа, у сэнсе павінны. Могуць, так могуць. Калі мы кажам з пункту гледжання, ці могуць жанчыны ваяваць таксама, як мужчыны? Я лічу, што могуць, безумоўна. Ну, і як бы іх меншы адсотак, але яны ваююць таксама, як мужчыны. Калі яны самі гэтага хочуць. Калі яны самі гэтага хочуць, так. Але вось павінны, я не лічу, што павінны... Я не лічу, што жанчыны павінны служыць у арміі так жа, як мужчыны, таму што не лічу, што мужчыны павінны служыць у арміі. Я лічу, што гэта павінна быць добраахвотна. Нашаму паліграфу ты адказала не, і ён табе верыць. Да жанчын нароўні з мужчынамі павінна прымяняцца смяротная кара? Я не адказала на гэта пытанне, таму што для мяне пытанне само па сабе некарэктнае, таму што я супраць смяротнага пакарання без ніякіх нават дыскусій. Ну, вось калі ёсць краіна. Так, ёсць краіна.
напрыклад, Беларусь, у якой ёсць смяротнае пакаранне для мужчын. І тады тыя, хто супраць феміністак, кажуць, дык давайце тады і для жанчын смяротнае пакаранне. Вельмі класная роўнасць. То бок мы не будзем ісці простым шляхам, да? І, напрыклад, зроўніваць заробкі, несці аднолькавую адказнасць за дзяцей. Увогуле А вось смяротнае супраць. пакаранне давайце жанчын таксама. Нават тут ўсё роўна выбіраецца тое, што выгадна ім, а не нам. Выбіраецца не тое, што дзе яны могуць падвінуць свае прывілегіі і сказаць, окей, я таксама буду выціраць жопку дзіцёнку. Не, тут мы не будзем чапаць, тут вось неяк феміністкі хай пастаяць. А вось тут хай найдуць першае, што кажуць. Ідзіце працаваць у шахты, класці асфальт, служыць у арміі і смяротнае пакаранне. А чаму мы не глядзім на другі момант? Давайце, можа, з другого боку паглядзім на роўнасць, а не з гэтага. Я супраць смяротнага пакарання, гэта не абмяркоўваецца. Гэта былі ўсе пытанні. Дзякуй вялікі, што ты сёння да нас прыйшла. Дзякуй вялікі, што паклікалі. Мне было вельмі цікава. Такія новыя нейронныя сувязі. І дзякуй вялікі за вашу працу. Гэта была праграма «Шчыра кажучы», я яе вядоўца Арына Маліноўская. Да сустрэчы. Наступным паліграф пройдзе мадэльер Александр Варламаў.